Ларыса Геніюш. Птушкі без гнёздаў. Літаратурныя зацемкі. Калі ў Беларусі будуць узводзіць мемарыял маці Беларусі, прататыпам гераіні будзе, безумоўна, вобраз Ларысы Геніюш, выбітнай паэткі і пакутніцы, якая тварыла цуд перараблення землякоў ва ўсвядомленых беларусаў, што ў перадваеннай заходняй Беларусі, што ў эміграцыі часоў вайны, што ў пасляваенных савецкіх канцлягерах, дзе яе запісачкі з вершамі называлі глюкозай і не звярталіся да яе інакш, як да маці. А таксама ў паваеннай савецкай рэчаіснасці, дзе да яе цугам ехалі тыя, хто з удзячнасцю прымаў яе асвячэнне ў беларусаў, хто вяртаўся ў сваю несавецкую прыроду і рабіўся самім сабой, пазнавальным па мове і шляхотнасці беларускім чалавекам, творцам свайго ўласнага жыцця. У тыя паездкі да яе ў Зэльву мы заўсёды дзівіліся таму цуду, што адбываецца з намі, а мяне яшчэ здзіўляла тое падабенства чалавечых тыпаў спадарні Ларысы і маёй уласнай маці, хоць яны і мелі розніцу ва ўзросце ў пакаленне цэлых 17 гадоў. Але гэта зусім не адчувалася. Быццам тут сапраўды мела месца пэўная магія, пэўны цуд. Бо мая ўласная маці ў 90-е гады пачала гаварыць па-беларуску. Мне здаецца, гэта пэўным уплывам Геніюш. Нас, вядома, адсочвалі за тыя паездкі да яе, лічылі яе саму, якая пасля страшных паўночных лягераў не ўзяла савецкае грамадзянства, нейкай іншай, няправільнай, а якраз яна і была правільнай, прыроднай, ад гэтай зямлі натуральнай. А мы, як бы савецкія людзі ад Буга да Курыл, былі рабамі сістэмы, неадметнымі ні мовай сваёй, ні верай. Думаю, чаму я не прачытаў гэтыя ўспаміны ў 90-м годзе, тую першую публікацыю ў часопісе, альбо ў 93-м, калі яны выйшлі асобнай кнігай. Верачы ў абсалютную чысціню і праўдзівасць, бескампраміснасць аўтаркі, напэўна, я чакаў праўдзівага, значыць, не дзяржаўнага, не савецкага выдання. Нарэшце, у 2025 годзе ўспаміны Геніюш выдаў у Беластоку камунікат, які ў Менску прызнаны экстрэмісцкім, як і ўсё, уласна, беларускае. Калісьці ў пачатку 80-х Ларыса Геніюш у сваёй зэльвенскай хаце падпісала мне сваю дзіцячую кніжку «Добрай раніцы, Алесь» такімі словамі: «Калі цяжка, але не безнадзейна». Цяпер я разумею гэта як дэкларацыю свайго ўласнага лёсу. Яна тады і я цяпер амаль раўналеткі. Ну і, нарэшце, я разгарнуў яе ўспаміны. Гэта вельмі цяжкае чытанне, пакутлівае, параўнаць якое няма з чым. Для кожнага гэта выпрабаванне на ягоную беларускасць і ягоную людскасць. Гэта зварот да асобы, што ты адкажаш на тое мноства пытанняў, на якія адказала сабе Геніюш. Жанрава я б назваў гэтую кнігу «Правіламі жыцця Ларысы Геніюш, беларускай і маці».
Уладзімір Арлоў у прадмове да кнігі згадаў пра бабулю. Але Ларыса Геніюш не любіла, калі яе так называлі. Увогуле, у жыцці яе называлі па-рознаму, але найчасцей маці. А вось у Зэльве ўжо пачалі да яе ездзіць зусім маладыя людзі і ахрысцілі між сабой бабуляй. Проста сказаць, ахрысцілі для КГБ, бо трэба было неяк канспіраваць свае паездкі да яе, якія кантраляваліся і нават караліся. Яна тады напісала верш «Вы не клічце мяне бабуляю». Дзе рукапіс таго верша падзеўся, я не згадаю. Магчыма, ён недзе разам з тымі яе вершамі, надрукаванымі на машынцы і прывезенымі з Зэльвы, якія я пазней перадаў Арыне Вячорцы. Але факт, што бабуляй мы пастанавілі больш Ларысу Геніюш не называць. Зразумела, калі вырас і яе родны ўнук, які, дарэчы, таксама напісаў прадмову да гэтай кнігі, ён цалкам натуральна называе яе бабуляй. Істотна, што жанчына такога кшталту асацыюецца ва ўяўленні з маці або з вогненным полымем, якое гарыць усярэдзіне. Ларыса Геніюш. Птушкі без гнёздаў. Літаратурныя зацемкі. Мушу сказаць пра нашых выхавальнікаў, тых, хто рабіў нас беларусамі, бо цяпер успамінаць такіх робіцца ўсё цяжэй. Гэта людзі часоў ваеннай эміграцыі. Я згадваў айца Александра Нацана, між іншым аднагодка майго бацькі. Ён піша: «Весткі аб маёй асобе знайсці няцяжка, але варта было б ужо пісаць усё. Я належу да пакалення тых, што раслі ў часы вялікага ваеннага закалоту, сярод падзей, значэння якіх часта не маглі зразумець. Думаю, што ўжо пара напісаць гісторыю гэтага пакалення, а таксама тых людзей, якія не далі нам загінуць духоўна, стараючыся ўзгадаваць і захаваць у нас пачуццё людскай і нацыянальнай годнасці». Для мяне такімі людзьмі былі выкладчыкі беларускай настаўніцкай семінарыі ў Нясвіжы, дзе я вучыўся ад восені 42-го да канца траўня 44-го, і якая мне дала не толькі грунтоўныя веды, але зрабіла перакананым беларусам на ўсё жыццё. Трэба спадзявацца, што саюз беларускай моладзі, да якога я належаў з многімі маімі аднагодкамі, таксама дачакаецца свайго аб'ектыўнага гісторыка. Канец цытаты. Ужо нас, наступнае пакаленне, улада рабіла савецкімі людзьмі, фактычна расейцамі у такім бутафорскім выглядзе, толькі не беларусамі. Мы не заўважылі, як ужо пры нашым жыцці савецкі чалавек ператварыўся ў пустату, як і савецкі пашпарт, і той, хто лічыў сябе савецкім, стаў проста расейцам. Такім чынам, людзі, якія выйшлі са страшнай вайны, рабілі нас беларусамі. Згадваю гэта, бо менавіта гэтую іхную місію больш за ўсё баяліся і ўсяляк замазвалі савецкія прапагандысты і з новай сілай замазваюць сёння. Не слухайце іх, яны фашысты, ні за што не рабіцеся беларусамі. Вы расейцы, маскалі, Расія ваш народ і ваша гісторыя, ваша мова. Але ўнутры супраць гэтага ўсё пратэставала. Сама прырода, традыцыя, гісторыя і мова былі зусім іншыя, беларускія.
Адзінай мэты не зракуся і сэрца мне не задрыжыць, як жыць, дык жыць для Беларусі, а без яе зусім не жыць, пісала Ларыса Геніюш. У новай кнізе яна распавядае, скуль бярэцца тая безумоўная беларуская любоў. Прычым яна такая самая, што ў Геніюш, што, напрыклад, у Міхала Анемпадыстава, чалавека наступнага пакалення, гарадскога, ды яшчэ і расейца паводле крыві. Але яна з дзяцінства, ад прыроды, дзе па-беларуску вучаць нас гаварыць самыя гукі прыроды, якія не падманеш і не абдурыш. Яна ад некрывадушнасці. Геніюш піша: «А зямля да нас гаварыла. Яна разумела нас, акружала духам мінуласці ўсяго нашага народу і вялікай любоўю дрэваў, палёў. Ланы жыта хваляваліся проста пад вокнамі і каласы шапацелі ад ветру. Нам было добра на веснім сонейку, на дажджы і на ветры. Весела крочылі мы ў кажухах сваіх зімою, і коні насілі нас у куліку па дарогах, на якія ласкава свяціў месяц». Ларыса Геніюш. Птушкі без гнёздаў. Літаратурныя зацемкі. Часам доўга ўглядаюся ў сцежкі свае маладосці, ажываюць успаміны і, здаецца мне, спрацаваныя матчыны рукі туляць мяне ласкава да сэрца. Алею, ці, як мы казалі, прагонам шырока крочыць тата, а я яму толькі па бараду і, угледзеўшы мяне, ён заўсёды ўсміхаецца. Пад сваімі крыху рыжымі вусамі заўсёды падзеліцца думкай накшталт: полацкае княства сяння зрабілі непапулярным са страху, каб не сепаравалася па праву ад імперыі. Але ці ты думаеш, што твая Беларусь утрымаецца эканамічна, калі б была самастойнай? Тата ведае, чым жыву, і часам хоча мяне паквяліць, як малое дзіця. Крыху спрачаемся, мае ідэі для яго з дзядоў ужо нявольнага, як экзотыка. Тата ведае, чым за гэта плаціцца, і паглядае на мяне з нейкай чуласцю сумнай. Канец цытаты. Простыя словы, простыя рэчы, якія, здавалася б, відавочныя, і зусім не трэба даказваць, што гэта наша беларуская парода, а не фашызм, не варожы вораг, якога трэба чамусьці ненавідзець і знішчаць, перарабляць на расейца. Здаецца, Геніюш піша і не пра Беларусь, дакладней, пра такую Беларусь, якая мусіла быць сцёртай з твару зямлі, замененай на іншую, БССР, дзе ўжо не было такой вялікай любові, а было шмат нянавісці, і адно з нянавісці была напісаная гісторыя. Прычым гісторыю, як і засцерагаў Геніюш бацька, уключылі ў адно цэлае, ў адзін вялікі кашмар з расейскімі бальшавікамі, якія хацелі зусім не таго, чаго звычайна можа хацець чалавек. Яны выкрывалі і забівалі ворагаў і шпіёнаў, часам забівалі і іх. І гэта была фантасмагарычная свістапляска, дзе найважнейшай рабілася смерць. Для гэтага мы гадаваліся варожымі да рэлігіі. Чалавек без Бога схільны пераацэньваць сябе, у тым ліку і сваю смерць.
Геніюш піша: «Зямля была для нас усім калыскай, хлебам, песняй, любоўю, магілай. Чым больш зямлі, тым болей надзеі на заўтра. Нацыянальная сведамасць пранікала паволі, цяжка. Змест народнай паэзіі, абычаяў быў шмат глыбейшы, цікавейшы, часам несказана чароўны. Як жа вылавіць перлы з гэтага акіяну? Я ўбірала ў сябе ўсё гэтае багацце, і ў гэтай стыхіі было мне найлепей». Сёлы нашыя былі тады адвечнай стыхіяй беларускасці. Трагічна адна я ішла неяк вобмацкам інтуіцыі да сваіх праўд, а якія яны, я добра ведала з ідэалаў французскай рэвалюцыі, з вясны народаў, з Канстытуцыі Амерыкі. Рвала мне сэрца нацыянальная і сацыяльная несправядлівасць. Родзіцца жа аднолькава малое стварэнне з усімі правамі на жыццё, і чаму жа так розная доля? Сумна падышоў раз мой тата да мяне. На пошце ў Воўпе яму парадзілі, каб дачка кінула выпісваць беларускі друк. Я нарадзілася такой ад пялюшак, ужо прасякнутая ўсім, што наша, з болем і прагай змагання за волю і нашую зямлю для нас. Канец цытаты. Расія адбірае важнае і праўдзівае разуменне, арыентацыю ў свеце і ў жыцці, паводле ўсведамлення і адрознення свайго і чужога, што наша, а што чужое. З ненадавання важнасці гэтаму адрозненню ўзнікае правал у народнай этыцы. Ёсць, праўда, розныя людзі, але паганым чалавекам быць устыдно, піша Ларыса Геніюш. Ларыса Геніюш. Птушкі без гнёздаў. Літаратурныя зацемкі. У менскай турме яна напісала заяву па-беларуску, яе вярнулі, маўляў, па-чэску не разумеюць. Як у Менску могуць зблытаць беларускую мову з чэшскай? Вельмі проста. Яна піша не па-савецку, не па-расейску, што само сабою правакуе неразуменне, бо само сабою варожае, не наше. Таксама там у амерыканцы яна думае пра тое, як зрабіць з гэтай турмы музей. Але ж і сёння там тая самая амерыканка. І абвінавачанні тыя самыя, і тыя самыя зэкі, нармальныя, прыстойныя людзі, а значыць, тая самая нялюдская сістэма праз 70 гадоў. Па сутнасці, гэта кніга пра тое, дзе падзелася тая спрадвечная беларуская любоў. Яна прапала, замененая ў прапагандзе на савецкі патрыятызм, відавочна пусты і не наш. Геніюш піша: марксізм, клясавая барацьба – усё гэта слабей за рэчаіснасць і неяк непраўдзіва, штучна і не па-нашаму.
і далёка ад таго хараства, якое вабіць мяне ў нетрах народу нашага у яго гісторыі. Канец цытаты. Разам з любоўю змянілася на адваротнае і прыстойнасць людзей. Усялякая шляхотнасць, піша Геніюш, у асяроддзі бальшавікоў выдаецца буржуазным предрассудкам, як некалі подласць. Канец цытаты. Усё залівала матушка Русь. Недабітыя бедныя ўласаўцы прагна выслужваліся як культуртрэгеры на нашых землях, каб толькі іх не пасылалі дамоў, дзе іх добра ведалі. Вось яны і партызаны нашага народу сталі цяпер на стражы і пільна сачылі, каб не прачнулася Беларусь. Тая спрадвечная са сваёй гісторыяй, з пагоняю любай, з роднаю мовай, з народнаю песняй і з каханнем да старога свайго народу. Кажучы пра чыноўнікаў, тыранаў, якія змяняюцца над Беларусю, Геніюш называе імёны тых, хто сапраўды нашы, каго мы адчуваем сваімі. Колькі іх ужо перавярнулася тыранаў на нашай зямлі, і кожны крута загадваў найстрашнейшую нагласць любіць сябе. Сабака, б'ющую руку, ліжет. О, не. Мы нашчадкі Міколы Гусоўскага, мы племя Скарыны, браты Кастуся. Мы ўжо вам не сабакі. Трапнае назіранне. Тыя, хто нішчыў беларусаў у мінулую вайну, знаходзяць свае родныя душы сярод сённяшніх пракурораў, тады як рэальнымі ворагамі для абодвух тыпаў застаюцца тыя нашы, каго Геніюш назвала ў папярэдняй цытаце з некропаля беларусаў. Калі нас прывезлі ў Пісак, дык следавацель адразу на другі дзень прачытаў нам акт абвінавачання, на падставе якога саветы зажадалі ад Чэхаславакіі нашай выдачы. Тут я з жудасцю даведалася, што мы з мужам ваенныя злачынцы. Паводле той красамоўнай паперкі амаль адказныя за ўсе падзеі вайны і яе пачатак. Гэта было нешта так несуразнае, што нельга было не засмяяцца. Цэлы час, выступаючы супраць гітлерызму усімі сродкамі, усёй сілай свайго пяра, я спакойна глядзела на гэтую хлусню, бо што ж на мяне не чаўпліп, напісанае мною ў суровыя гады, заставалася як дакумент майго дзеяння. Пасля толькі я зразумела, што падобныя метады яны стасуюць пераважна да ідэёвых людзей, да тых, хто дапамагаў немцам нішчыць беларусаў, яны адносяцца куды лагадней. Давяралі ім, ставілі іх дзяржымордамі над намі. Гэта была публіка, адпаведная ім па духу і метадах здзеквання над людзьмі. Канец цытаты. То бок, сістэма не змянілася, прычым гэта не беларуская, чужая сістэма, варожая для людзей. Выглядае, што за Лукашэнкам вярнулася горшае, што было. КГБ па ўсёй вертыкалі. Цытата. Я не ведала, што ісці на смерць за радзіму не страшна, а лёгка, весела, амаль святочна.
Што ж, я нашчадак прагнучых волі. Шмат з нас лягло памостам для будучых дзён нашай радзімы. Якое ж я маю права баяцца загінуць за справу, за якую палеглі яны?